Ёй 3 гады ад нараджэння, паданне нам перадае у храм, дом Божий, на служэнне, калі прыведзена. Яе бацькі на першую прыступку паставяць, а далей, пасля, ляцець іх мілую галубку адпусцяць і пачне свой шлях. Услед равесніцы за ёю, і свечкі зяюць у руках. Нябачна Божыя анёлы у яснай дзевы па баках. Назад не просіцца, з лаготай яна вышэй, вышэй ідзе. На Божы цуд белабароды першасвяшчэннік паглядзеў. У месца самае святое, дзе раз у год бывае сам, уводзіць дзеву, каб за ёю шляхі адкрыліся і нам. Пречистый храм Спасов, многоценный чертог и дева, священное сокровище славы Божия, днесь водится в дом Господень благодать соводящий. Я же в Дусе Божественном юже воспевают ангели Божии, сия есть селение небесное.